калі ты адчуваеш свае межы, гэта вучыць цябе паважаць, улічваць як мінімум іншых людзей. Я лічу, што у беларусаў ёсць развіты soft skills. Простое, что мы разумеем, вось у нас тут украинцы, ну не тут, я не там, здесь и там. Тут у нас украинцы, тут у нас тут литовцы, тут русские, давайте домовляться. Неяк так. Гэта вельмі важная рэч, што, ну, то бок, беларускі мозг не можа нарадзіць гэту сентэнцыю пуцінскую, зачем нам этот мир без России. У гэтым вось асноўная розніца, простое. Плюс, мне падаецца, ведаеш, калі мы ўжо сталі рабіць Расію, я вельмі ўдзячны камандзе, простое, што людзі сапраўды суперсвядомыя, адукаваны, што ўвесь час мне даюць гэты прыклад, што руская сказка гэта ляжаў на печы, там, я не ведаю, мабыць, я таксама утрырую, але ляжаў чалавек на печы 33 гады, пасля нешта лясь і пашоў там суперменам стаў, умоўна кажучы, ці там выпала гэтая шчука там, ці хто, да, я зраблю там свае жаданні. Ну, беларускі наратыў гэта праца. Гэта вынік сваёй працы і адказнасць за тое, што ў цябе ёсць. І гэта вельмі важны момант. То бок такой халявы, як у рускіх, у там